Пасля паездкі ў ліпені 1379 года князя Скіргайлы Альгердавіча у ордэн з боку апошняга пачаліся дзеянні, якія склаліся ў буйную складаную аперацыю з двумя канцавымі мэтамі. Это унесці разлад у Літве праз сварку паміж яе князямі і другая нейтралізацыя галоўнага ворага крыжакоў Кейстута. Варта адзначыць, што малады вялікі князь Ягайла ахвотна ішоў насустрач ініцыятывам ордэна, а нямала гісторыкаў лічыць, што менавіта ён і быў арганізатарам і ініцыятарам усёй інтрыгі. Важнай умовай поспеху аперацыі было захаванне яе ў таямніцы перад Кейстутам, ад Кейстута прынамсі да пэўнага часу. Дзеля гэтага была праведзена яшчэ адна спецыяльная аперацыя прыкрыцця, сутнасць якой падпісанне мірнай дамовы з Кейстутам, а пад прыкрыццём перамовы пра яе правесці абмеркаванне дэталяў з Ягайлам. Так і зрабілі. Дзеля заахвочвання Кейстута да міру праз месяц пасля візіту Скіргайлы ордэн арганізаваў буйную выправу на ягоныя ўладанні. Былі моцна спустошаныя ваколіцы Драгічына, Мельніка, Бельска. Два разы браўся у аблогу Берасейскі замак, Гародня была спустошаная, а родавыя ўладанні Ягайлы закранутыя не былі. Наступны паход быў арганізаваны вялікім маршалам Куна фон Хаттэнштайнам у кірунку Коўна. І там адбылася ягоная сустрэча і размова з Кейстутам, якая, напэўна, стала уступам да мірных перамоваў, якія закончыліся падпісаннем 27 верасня 1379 года міра ў рэзідэнцыі Кейстута ў Троках. Ордэн прадстаўлялі комтур Бранденбурга Гюнтер фон Хоенштайн і Войт Чева Альбрехт граф фон Лёхтенберг. Хоць Кейстут гаварыў па-нямецку, была выкарыстаная паслуга перакладчыка па прозвішчу Сурвіла. Это, відаць, быў такі перабежчык з Літвы ў ордэн. У гэтай дамове натуральна прысутнічаў вялікі князь Ягайла, які ў тэксце адразу абазначыў, хто ёсць хто ў Літве. Цытую: «Мы, Ягайла, верховны князь Літвы, і Кейстут, князь Трокаў». Суб'ектам дамовы з другого боку выступаў магістр Тэўтонскага ордэна Вінрых Кніпроде. А з боку Ягайлы прысутнічалі таксама князі Гедмінавічы. Это Вітаўт, Лінгвен, натуральна Кейстут. Скіргайла быў падарожжы ў той час на захад, але таксама, што цікава, згадваюцца давераныя баяры, якія нават пералічаныя пайменна. Мір меў трымаць 10 гадоў і гарантаваў бяспеку ад нападаў і разбою прымежных тэрыторый з боку ордэна і з боку Літвы. А пра Кейстута, пра ўладанне Кейстута гаворыцца: «Наша зямля Русі, якая ляжыць за Нёманам, насупраць прускай зямлі, а менавіта Ваўкавыск, Сураж, Драгічын, Мельнік, Бельск, Берасце, Камянец і Гарадзенская зямля». На ахопленыя умовай тэрыторыі нельга было нападаць і праходзіць праз іх войскам у паходзе на іншыя землі. Спецыяльна гаворвалася, што калі выпадкова пры праходзе будуць нанесеныя шкоды паселішчам у названай зоне, то павінна быць выплачаная кампенсацыя. Нават прыкладаўся спіс паселішчаў у гэтай заміранай зоне на поўнач ад Гародні, з якога вынікае, што яе мяжа праходзіла прыблізна на 40 кіламетраў ад горада. Агаворвалася бяспека гаспадарчай дзейнасці ў мірнай зоне па абодвух баках мяжы. Аднак жыхары, выхадцы з гэтых зонаў, маглі ўдзельнічаць у паходах на другія неахопленыя мірам тэрыторыі. У акрэсленні межаў мірнай зоны, прапанаваных крыжакамі, крылася яшчэ адна хітрасць. З літвінскага боку яна ахоплівала землі, куды і так крыжакі вельмі рэдка даходзілі, акрамя Гародні, за вялікай адлегласці. А з боку крыжацкага, наадварот, мірам ахопліваліся землі, якія найбольш былі наражаныя на ліцвінскія паходы. У дамове не была згаданая Жамойць, не ўключалася. Па-першае, яна не належала яшчэ да Вялікага княства Літоўскага, па-другое, была важнейшым аб'ектам крыжацкай заваёвы, ад якога яны не маглі адмовіцца нават часова. Гэта мірная дамова была важнай справай,
Але самае цікавае пачалося пазней. Пасля падпісання крыжацкае пасольства разам з Ягайлам выехала ў Вільню, пакінуўшы Кейстута ў Троках.